рабстве Христовым припомни, каб ніколі больш я не грашыў. Божа, Богу хасана, Богу хасана, Бога прославляйте кожны день. Богу хасана, Богу хасана, Бога славьте кожный день. Божа, сердца любов'ю наповни, я прошу, каб у ім ти жив, об ахвяры Христовой припомни, каб заўсёды ближніх я любіў. Богу хасана, Богу хасана, Бога прославляйте кожный день. Богу хасана, Богу хасана, Бога славьте кожный день. Божа, радостью сердца наполни, я прошу, каб у ім ты жив, и Христа у воскресенье припомни, каб тебе заўсёды я хвалил. Богу хасана, Богу хасана, Бога прославляйте кожный день. Богу хасана, Богу хасана, Бога славьте кожный день. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. На ім'я Єзуса нехай схилиться кожне колено, створення небесних, земних і подземних, і нехай кожний язик визнає, що Паном єсть Єсус Христос, дзеля хвали Бога Отця. Гэтымі словамі антыфона на ўваход распачынаем нашу дзелу святой імшы, перажываючы літургічны ўспамін святога Ігнацыя Лайолы, святара, і праз яго заступніцтва будзем заносіць нашы малітвы да Божага трону. Я падчас гэтай святой імшы малюся у інтэнцыі ахвярадаўцы, Пану Богу вядомага. Каб годна ўдзельнічаць на свяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя недасканаласці і грахі. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу на свяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Спрадвечны Божа, Ты паклікаў святога Ігнацыя Лайолу, каб ён служыў дзеля большай славы імя Твайго. Учыні, каб мы, па яго прыкладу і з яго дапамогаю імкнуліся да святасці на зямлі і атрымалі вянок хвалы ў небе. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у єднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен.
Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, ці єстьо, ці п'єтьо, ці нешта робіте, усьо робіте на славу Божию. Не будьте причиною упадку ні для юдеїв, ні для греків, ні для костьола Божого. Як і я догаджаю усім во усім, не шукаючи своєї користі, але користі многих, каб яни були збавлені. Наслідуйте мене, як і я наслідую Христа. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Благословлять буду Пана во усі часи. Благословлять буду Пана. Благословлять буду Пана во усі часи. Хвала Його завсюди на моїх вуснах. Паном буде ганориться душа моя, няхай чують гэта покорные і няхай веселятся. Благословить Пана все часы. Узвеличивай Пана со мной, будем узвышать імя Його разом. Я шукаў Пана, і Ён пачуў мяне, і ад усіх пагрозаў вызваліў мяне. Гляньте на Яго і прасвятліцеся, і твары ваши не спазнаюць сораму. Вось няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў, і ўратаваў яго ад усіх ягоных бедаў. Анёл Пана зберагае тых, хто яго баіцца, і вызваляе іх. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан, шчаслівы чалавек, які на яго спадзяецца. Бойцеся Пана ягоныя святыя, бо той, хто баіцца яго, не мае нястачы ні ў чым. Дзікія звяры церпяць нястачу і голад, а тым, хто шукае Пана, не будзе неставаць ніякага добра. Благословлять буду Пана во все часы. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Счастливые убогие духом, бо их есть владарство небесное. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тобі, Тебе, Пане. У той час шмат людзей ішло за Езусам. Звярнуўшыся, ён сказаў ім: «Калі хто прыходзіць да мяне і не зненавідзеў бацькі свайго і маці, і жонкі, і дзяцей, і братоў, і сясцёр, і нават жыцця свайго, той не можа быць вучнем маім. Хто не нясе крыжа свайго і не ідзе за мною, не можа быць маім вучнем. Бо хто з вас, калі захоча пабудаваць вежу, спачатку не сядзе і не падлічыць выдаткаў, ці мае на будову. Калі ж закладзе падмурак і не зможа закончыць,
Усе, хто ўбачыць, пачнуць смяяцца з яго, кажучы: гэты чалавек пачаў будаваць і не змог скончыць. Або які кароль, ідучы на вайну супраць іншага караля, не сядзе і не параіцца спачатку, ці моцны ён, каб ісці з 10 000 супраць таго, хто ідзе на яго з 20 000. Калі не, то пакуль той яшчэ далёка, ён пашле да яго пасланцоў прасіць міру. Гэтак ніхто з вас, калі не пакіне ўсяго, што мае, не можа быць маім вучнем. Гэта слова Пана. Браты і сёстры, сёння касцёл ушаноўвае памяць святога Ігнацыя Лайолы, заснавальніка таварыства Езуса, чалавека, які, можам так сказаць, з ваяра зямнога войска стаў Хрыстовым ваяром. Яго жыццё – гэта жывое сведчанне таго, што значыць быць сапраўдным вучнем Езуса Хрыста. І Евангелие, якое сёння мы чулі, з'яўляецца адным, можам так сказаць, самых патрабавальных і радыкальных навукаў Езуса Хрыста. Вялікі натоўп ішоў за Езусам, і ён, абярнуўшыся, сказаў ім словы, якія, магчыма, многіх прымусілі спыніцца і задумацца. І так, на самай справе, гэтыя словы шакуюць. Езус кажа: калі хто прыходзіць да мяне і не зненавідзеў бацькі свайго, маці, жонкі, дзяцей, братоў, сясцёр і нават жыцця свайго, той не можа быць маім вучнем. Адразу ж можа здасца пытанне, ці Езус вучыць нянавісці? Не. Езус выкарыстоўвае моцную гэтую мову, гэтыя моцныя словы, каб паказаць нам, што любоў да яго павінна быць найвышэйшай любоўю. Нішто не можа стаць паміж намі і Богам. І святы апякун сённяшняга дня Ігнацый зразумеў гэтую праўду. Будучы параненым падчас абароны Памплоны, ён праходзіў доўгае лячэнне. І менавіта тады ягонае жыццё змянілася, калі замест раманаў, цікавых кніжкаў, у яго рукі трапіла кніга пра жыццё Езуса Хрыста. Ён зразумеў, што сапраўдная слава не ў зямных перамогах, а менавіта ў служэнні Богу. Ён пакінуў свой меч і абраў крыж. І далей у Евангеліі Езус кажа: хто не нясе крыжа свайго і не ідзе за мною, той не можа быць маім вучнем. Браты і сёстры, крыж – гэта не толькі цяжары пакуты. Крыж – гэта адмова ад уласнай волі, ад майго эгаізму, ад жадання мець і чыніць, як я хачу, па-свойму. Гэта гатоўнасць страціць усё, каб знайсці усё ў Богу. І нарэшце Езус прыводзіць два прыклады. Прыклад пра будаўніцтва вежы і пра вайну караля. Хто з вас, хочучы пабудаваць вежу, ці не сядзе перш і не палічыць выдаткаў, ці мае чым скончыць? Быць вучнем Хрыста – гэта сур'ёзная і адважная справа. Гэта рашэнне, якое патрабуе абдуманасці і поўнай аддачы. І Езус заканчвае: кожны з вас, хто не адмаўляецца ад усяго, што мае, не можа быць маім вучнем. Браты і сёстры, гэта значыць адмовіцца не ад рэчаў як такіх, а ад прывязанасці да іх. Жыць так, каб усё, што мы маем, мы былі гатовы аддаць Богу і бліжняму. Менавіта так жыў святы Ігнацый. Адмовіўся ад багацця, ад славы, каб заснаваць ордэн, які служыў бы Богу у адукацыі, у місіях, у духоўным кіраўніцтве. Няхай прыклад гэтага вялікага святога дапаможа нам менавіта адмаўляцца часам ад тых рэчаў, якія прынясуць нам багаты духоўны плён. Амен. Праз заступніцтва святога Ігнацыя Лайолы просім Бога о патрэбных дарах для касцёла і свету. Молімся за святога айца, каб ён плённа абвяшчаў навуку Хрыста ўсяму свету. Цябе просім. Молімся за грэшнікаў, каб яны навярнуліся да Бога. Цябе просім.
Молімся за таварыства Езуса, каб яно перамагала зло ў свеце пад штандарам Христовага крыжа. Цябе просім. Молімся у інтэнцыі ахвярадаўцы Богу вядомага. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб праз шчырую малітву і сумленную працу мы ўзрасталі ў святасці. Цябе просім. Боже, Ты спрадвеку асвячаеш свой касцёл, выслухай нашы пакорныя малітвы і дай нам святых правадыроў праз Хрыста, Пана нашага. Ты найвышэйшай славы годен, Пане, не мае межаў моц Твая і мудрасць, і праслаўляць Цябе я прагну, Божа, хоць сам нясу сабе і грэх, і слабасць. Ты напаўняеш радасцю і шчасцем тых, хто Цябе услаўляе несмяротным. Ты нас стварыў, каб да сябе прыблізіць, бо ўсё дабро зямлі перавышаеш. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Пане наш Божа, прымі ласкава ахвярныя дары, якія мы Табе прыносім, аддаючы пашану святому Ігнацыю. Учыні, каб найсвяцейшая таямніца, якая па волі Тваёй з'яўляецца крыніцаю усялякай святасці, асвяціла нас у праўдзе праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі, І з духом Твоїм угору серце, узносім їх до Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ты праз цудоўнае сведчанне жыцця Тваіх святых заўсёды адорваеш свой касцёл новаю моцаю і даеш нам доказы сваёй любові. Прыклад святых захвочвае нас, а іх вернае заступніцтва нам дапамагае, каб мы дасягнулі паўнаты збаўлення. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемагутны, неба і земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целамі і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Гэта вялікая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Wspominaючи смерть и з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення. Дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, розсіяний по всім світі, удоскональ його у любові разом з папом нашим Львом, біскупом нашим Уладимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твою ласці дійшов з гэтага світу, і дозволь їм убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами и усими святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче, всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос, Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы до всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим. Не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленая, покликаная на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Будешь прославленный, свету владар, Ты до нас приходишь на святый алтарь. Славься, Христе, сёння и навек, гости укрыты, Бог и человек.
будь же прославлений паросток життя, хай квітніє цнота, душа очистіння. Слався, Христе, сьогодня і навік, гостей укрити, Бог і чоловік. Слався, Христе, сьогодня і навік, гостей укрити, Бог і чоловік. Будь же прославлений наш ангельский хлеб, гостей уславляем, щиро мы Тебе. Слався, Христе, сьогодня і навік, гостей укрити, Бог і чоловік. Слався, Христе, сьогодня і навік, гостей укрити, Бог і чоловік. Молимся, ласкаво Ойче, мы склали Тебе хвяру, хвалы и подяки за Тое, что Ты дал своему костелу святого Игнация. Просим Тебе, нехай Евхаристия нас умацує, каб мы усё робили, деля Твоей большей славы и могли Тебе вечно прославлять у небе, праз Христа Пана нашего. Амен. Дякую всім за супольную молитву. Примите с верой Божие благословение. Пан с вами. І з Духом Твоїм. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите у супокоя Христа. Дякуємо Пану Богу. Что за гэты день зрабілі, перагледь наш Божа милый, умацуй святые чины и прабач усе правины. Калі дрема супокоить, и во сне дай быть с тобою, пошли телу обновление, а сумлению очищение. Безупинно Твое вока бачить близко и далеко, ласки хто